У эфіры рацыя вядоўца Евген Волошин. На сувязі са студыяй чалавек, якога ў Беларусі мала хто ведае, але які доўгія гады ўплываў на палітыку ў Беларусі. Гэта гісторык, міжнароднік, дзеяч у галіне правоў чалавека Павел Казанецкі. Вітаю вас. Вельмі прыемна, добрый дзень. Рацыя. Пан Павел, я здзіўлены, шчыра вам прызнаюся, і, напэўна, гледачы нашыя здзіўленыя, што вы так дасканала па-беларуску размаўляеце. Як так выйшла? Можа, маеце карані беларускія? Не маю беларускіх каранёў, я карэнны паляк, але паколькі Беларусі займаюся ўжо вельмі шмат гадоў і маю ў Беларусі вельмі шмат сяброў, дзякуючы ім я пачаў размаўляць на беларускай мове. Я вывучаў інфармацыю пра вас, і дзе хто называе вас паліттэхнолагам, ці гэта правільная фармулёўка, ці ў тым ліку паліттэхнолагам? Я сябе ніколі не лічыў паліттэхнолагам, але сапраўды быў такі момент, калі я быў заангажаваны навакол выбараў спадара Мілінкевіча, і ў пэўным сэнсе маю функцыю з тых часоў можна было б называць якраз гэтым словам. Уласна пра Беларусь. На нашу краіну сёння ўплывае вайна ва ўкраіне, безумоўна, і рэальныя намеры Захада і Расіі. Якія могуць быць сцэнары развіцця падзей у Беларусі, як вы лічыце? Па-першае, я лічу, што вайна в Украіне мае непасрэдны ўплыў на жыццё грамадзянаў, але не мае ўплыву на глобальную сітуацыю ў Беларусі ў кароткатэрміновым перспектыве. Таму што не ёсць адназначна тое, што калі наступіць момент, калі Украіна выйграе гэту вайну, што яна будзе выйграна для Беларусі. Таму што лічу, што на беларускую сітуацыю перад усім уплывае ўнутрышняя сітуацыя ў самой Расіі, а не столькі вынік самой вайны. Таму, калі лічыць у доўгатэрміновай перспектыве, гэта вайна вельмі важна для ўсяго нашага рэгіёну, і вельмі важна, каб гэту вайну выйграла менавіта Украіна. Але калі яна выйграе, гэта не абазначае, што ў Беларусі вельмі хутка штосьці памяняецца. І думаю, што яшчэ вельмі важна тое, як доўга будуць адбывацца працэсы зменаў сітуацыі ў самой Расіі, а яны будуць вельмі балючыя і думаю, што вельмі доўгатэрміновыя. Усё больш гавораць пра замарозку вайны ва ўкраіне, выступае Лаўроў, там прыгадвае нейкія стамбульскія дамоўленасці. І Расія схіляе да таго, што давайце захаваем сённяшні статус КВО, значыцца, вось гэтыя межы, тое, што захапілі, нам застанецца, давайце пра мірныя ўгоды размаўляць. Калі здарыцца замарозка гэтая, на што, дарэчы, Лукашенка, я так разумею, у тым ліку спадзяецца, як гэта паўплывае на Беларусь? Замарозка гэта сапраўды наратыў Расіі. І трэба сказаць, што зараз, калі Расія перамагае на самом фронце, для Расіі гэта вельмі выгодны момент, каб якраз пачаць размовы пра перамір'е. З другога боку, перамір'е гэта не абазначае канца гэтай вайны. Я думаю, што канфлікт паміж Украіною а Расіяю ён на гады. І гэты конфлікт так хутка не закончыцца. Ці магчыма зараз перамір'е, ўсё залежыць ад Захаду, ад таго, ці сапраўды існуюць магчымасці падтрымліваць Украіну у гэтай вайне у большым маштабе. На сёння ўсе лічаць, што Еўропа ў стане падтрымліваць альбо заспакоіць патрэбы вайсковыя Украіны толькі ў 50%. Сама Еўропа проста на гэту вайну не была гатова. І калі Спалучаныя Штаты ўсё ж такі вернуцца в гульню і пачнуць далей падтрымліваць Украіну у такіх хаця б маштабах, якія былі ў мінулых 2 гадах, тады гэта, я думаю, што гэтае перамір'е зараз не будзе магчымым. Але калі гульня палітычна ў Штатах заблакуе падтрымку Украіны, тады, відаць, у Украіне не будзе другога выбара, як замарозіць вайну. І тады гэта замарозка, відаць, адбудзецца на тых, назовем гэта, кордонах, якімі ёсць сённяшні фронт.
Яны ж скажуць сваёй унутранай аўдыторыі ў Расіі, што это перамога, маем сухапутны калідор у Крым і гэтак далей. Ну ці не прыйдзе час анексаваць Беларусь і таксама выставіць гэта як перамогу, што вось Беларусь нарэшце вярнулася ў лона расійскай імперыі. Ну і все, тут нават калі усталююць у Менску расійскі сцяг. Ці магчымы такі сцэнар? Я думаю, што зараз сказаць пра тое, ці Беларусь будзе анексавана ці не, гэта таксама ўжо неспецыяльна змяняе сітуацыю ўнутры Беларусі. Беларусь практычна ўжо анексавана. І то, што Лукашенка яшчэ мае сімвалічную ўладу як прэзідэнт, ну, можа не сімвалічную, таму што ёсць розныя аспекты ўнутрашняга жыцця ў Беларусі, на якое ён уплывае. Але гэта, па-перше, не ўплывае на тое, што ў Беларусі магчымыя ніякія эканамічныя рэформы, што магчымыя замежныя інвестыцыі, альбо на дэмакратызацыю Беларусі. Лукашенка практычна мусіць выконваць загады Масквы, і ці Беларусь будзе фармальна ці нефармальна часткай расійскай імперіі, я думаю, што ў шырокай глобальнай перспектыве гэта ўвогуле не ўплывае, а тым больш гэта не ўплывае для самага беларускага грамадства, якое і так жыве пад расійскім наратывам. Рацыя. Ну што тут сказаць? Калі беларушчына вынішаецца поўным ходам, не ўздыхнуць, не прадыхнуць, генералы рэжыма кантралююцца з Крамля, гэта відавочна. Нават Лукашенка спрабуе там нейкія дыялогавыя працэсы з Польшай той жа распачаць, як тут жа знішэнне могілак арміі краёвай, закрыццё польскіх школаў. Ну, хтосьці вот ужо, то бок ён не мае паўнаты ўлады ў Беларусі, гэта відавочна. Ну, все-таки, калі яшчэ большая будзе эскалацыя гэтых вось працэсаў, поўная анексія, як вы думаеце, якія ўвогуле наступствы для сярэднестатыстычных беларусаў, для звычайных людзей? Я думаю, што на гэты момант адзіная сфера, якая яшчэ не ёсць да канца пад кантролем, і якая можа найбольш змяніць усю сітуацыю, гэта тое, што на сённяшні дзень афіцыйна беларуская армія ёсць аддзельнай арміяй ад арміі расійскай. В пэўным сэнсе армія Беларусі ёсць гэтай часткай расійскай арміі, але на сённяшні дзень яшчэ Лукашенка мае магчымасць гальмаваць непасрэдственны ўдзел гэтай арміі у вайне. Вось гэта важная разніца. Важна таксама разніца, што галоўныя атакі зараз не адбываюцца з тэрыторыі Беларусі. Але ці гэта рашэнне тактычнае, ці гэта рашэнне палітычнае, я думаю, што можна дыскутаваць. Все ж такі уваход арміі расійскай на пачатку у красавіку 22-го года яно адбывалася таксама з тэрыторыі Беларусі, і пра гэта таксама трэба памятаць. Таму я думаю, што уплыў непасрэдственны на жыццё сярэдняга беларуса ён будзе невялікі. Наратыв інфармацыйны будзе той же самы, эканоміка будзе тая ж самая, практычна эканоміка Беларусі вельмі моцна павязана з эканомікай Расіі, хаця зразумела, што ўзровень жыцця ў Беларусі трохі вышэй, чым у сярэдняга грамадзяніна Расійскай Федэрацыі. Я, можа, не кажу пра Маскву ці Піцер, але пра сярэдні горад расійскі. Але гэта вынікае больш таксама з даўнай пазіцыі і сувязі беларускіх грамадзянаў на захадзе, з той жа Польшай, з Літвой, Латвіяй, дзе дагэтуль беларускія грамадзяне проста прыязджаюць на працу. В Польшы беларусы, якія пражываюць, гэта ж не толькі палітычная эміграцыя, але таксама тыя беларусы, якія часу ад часу перасякаюць гэту межу на аўтобусах і прыязджаюць працаваць, зарабляць грошы ў нашай краіне. Пан Павел, можа быць несаліднае пытанне, пачаліся такія развагі, ну, ад звычайных каментатараў, ад блогераў. А ці можа быць такое, што Захад і Расія заключаць угоду па Беларусі і Украіне, ну, от на манер Рыжскай угоды, каб частка тэрыторый адышла да Расіі, частка тэрыторыі адышла ці то ў Еўразвяз, ці то ў Польшу.
Ну і вось сапраўды на поўным сур'ёзе гэта абмяркоўваецца. Ці магчыма гэта? Гэта адназначна расійскі наратыў. І я хочу нагадаць, што гэты наратыў паявіўся яшчэ до 2014 года, до ўваходу Расіі ў Крым. Расія такім чынам лічыла, што пабудуе сабе алібі на тое, што яна хоча забраць частку Украіны і што ёсць краіны захаду, якія таксама хацелі бы падзяліць землі Украіны паміж сабой. Гэты наратыў таксама ўпісалася угоршчына. Ну і была спроба впісаць польскі ўрад, які вельмі хутка адрэагаваў і сказаў «не». Такі сцэнар проста немагчымы ні для Беларусі, ні для Украіны з вельмі простага поводу. А менавіта захадня дэмакратычная супольнасць стаіць на пазіцыі, што граніцы, якія былі вытычаныя ў 45 годзе, дзяржава перадусім у Еўропе, яны незменныя, яны сталыя. І я хацеў нагадаць тое, што пасля распаду Савецкага Саюзу у 89 годзе ці 90 годзе, як хто хоча, граніцы рэпублік не былі зменныя. І рэпублікі, якія мелі сваю аўтаномію ўнутры Савецкага Саюза, былі прызнаныя аддзельнымі дзяржавамі, а тыя часткі Расіі, Расійскай Федэрацыі, як, напрыклад, Чеченская Республіка, яны не былі прызнаны міжнароднай супольнасцю не таму, што яны былі чымсьці горшым, але таму, што гэта была частка Расійскай Федэрацыі. І з прычыны таго, што межы не нарушальныя і дзяржавы як бы установленыя пасля 45 года, а хацеў нагадаць, што і БССР, і Украіна савецка мелі сваіх дзяржаўных прадстаўнікоў у ООН. І на ўзроўні такога мышлення гэтыя межы ніколі не змяняліся, і заходняя супольнасць ніколі не пойдзе на падзел Беларусі ці Украіны, прытрымліваючыся тых глобальных прынцыпаў. Мы ўжо пагаварылі пра тое, што Лукашенка паўнаты ўлады не мае, і гэта відавочна. На яго ўжо ёсць лейцы. Ну, экспарт Беларусі падвязаны на 60% пад Расею. Канешне, напэўна, Лукашенка марыць дыверсіфікаваць гэты экспарт на захад, ну таму што Расія пры такім раскладзе можа проста падзёргаць за гэтыя лейцы, абваліць эканоміку, яшчэ больш Лукашенку саслабіць. Ну а як вы лічыце, у разе замарозкі, ну ці прыбярэ Крэмль Лукашенку, таму што ён чалавек незручны, ён мае схільнасць да манеўраў, да балансу, так? То развяртацца, то адвяртацца ад захаду. Такі не самы зручны партнёр, кагосьці больш пакладзістага было б лепш паставіць. Як вы лічыце, будуць яны... Крэмль уже пробаваў паставіць свайго стаўленніка ў 20-м годзе. І аказалася, што гэта не была галоўная мэта. 20-й год, міма таго, што гэта быў вялікі пад'ём беларускага грамадства, спантанны выхад сотні тысяч грамадзянаў на вуліцы, гэта внутрішняя беларуская сітуацыя. Але все развіццё выбарчай гонкі, кандыдаты, якія паявіліся на гэтай выбарчай гонцы, гэта все ж таки была расійская гульня. І аказалася, што Расія з задавальненнем усіх гэтых кандыдатаў здала, дазволіла Лукашэнцы в канцы канцоў арыштоўваць, а вся палітычная гульня мела значэнне толькі для таго, каб уплываць на яго пазіцыю і каб памягчыць яго пазіцыю у перамовах, у агульнай палітычнай гульні. Мне здаецца, што Расіі не трэба здымаць Лукашэнкі. Лукашенко ёсць пэўным гарантам стабільнасці, ёсць гарантам таго, што ён кантралюе сваё грамадства, перадусім пры так вялікіх рэпрэсіях, якіх ніколі ў Беларусі не было, у велічэзным маштабе арэштаў і выракаў на людзей, прыгавораў на дзесяткі гадоў. І страх, праз які Лукашенко сёння кантралюе сваё грамадства, я думаю, што расійскія службы мелі бы вялікую праблему, каб гэта арганізоўваць, не ведаючы добра внутрышняй сітуацыі ў краіне і грамадскіх раскладкаў у Беларусі.
Таму Лукашенко выгодны, і я не бачу патрэбы яго знімаць. Пан Павел, ну вы сказали, что у 2020 годзе была расійская гульня. Я так разумею, что вы кажаце пра кандыдатаў, пра Бабарыку перш за ўсё, пра Ціхановскага і пра Цапкалу. Я правильно вас зразумеў? Так, так. А тады Святлана Ціхановская, гэта чыя гульня? А Светлана Ціхановская гэта спантанны праект. І гэта велічэзнае дасягненне беларускага грамадства. Гэта проста вынік раскладаў, якія тады паявіліся, мужнасці самай Ціхановскай, якая была гатова выйсці і аб'яднаць тых, якія засталіся в гэтай выборчай гонцы. Я маю на ўвазе людзей, заангажаваных у розныя выборчыя кампаніі. Ну, у кожным выпадку мне было бы складана сказаць, што за Ціхановскай стаялі якісь замежныя сілы з любога боку. І лічу, што проста яна в якімсьці сэнсе закончыла тое, што пачынаў ёй муж, але не абавязкова сведама граючы в гульні, якія ён пачынаў. Я просто хочу подзяліцца з вами настроямі людзей унутры Беларусі. Пра Святлану Ціхановскую, увесь гэты канструкт. Ну так, што гэта як бы сімвал. Але уплыву на Беларусь няма. То ёсць такое меркаванне ад людзей, ад каментатараў. Мы чытаем, аналізуем каментары, сацыяльныя сеткі, што ну вось такі вот параўноўваюць яе з Александром Меленкевічам. Я вам зараз нават не сваё меркаванне, а мы прааналізавалі каментары. Што так сімвал, сімвал дэмакратыі. Але такі вось ну, зручны інструмент захада, а ўплыву на Беларусь няма. Вот такія ёсць настроі. Як вы думаеце, от Святлана Ціхановская, яе атачэнне, ці маюць яны нейкія шансы, ну, каб павялічыць сваю палітычную вагу, каб яшчэ нейкую ролю ў гісторыі сыграць? Ну, я, па-першае, сказаў, што ўвогуле мышленне пра тое, што Меленкевіч альбо Светлана Ціхановская ёсць інструментамі уплыву захаду на сітуацыю ў Беларусі, то гэта вельмі памылковая перспектыва, таму што ўсё ж такі і Меленкевіч, і Ціхановская гэта прадукт унутрышняй палітычнай сітуацыі ў Беларусі. Так, гэта людзі, якія мелі падтрымку дэмакратычных сілаў захаду, перадусім тут кажу пра Меленкевіча. Але гэта таму, што агульна захад падтрымлівае дэмакратычныя рухі в аўтарытарных краінах. А казаць тут пра інструменты ўплыву, я бы так не сказаў, таму што калі б гэта былі сапраўды такія важныя інструменты ўплыву, то іх падтрымка і фінансава, і палітычна была бы нашмат большая. А зараз мы гаворым пра гэта сімвалічнае значэнне. Якраз сама вялікая праблема Беларусі ў 90-х, альбо я бы сказаў, беларускай дэмакратычнай апазіцыі была такая, што Беларусь ніхто не заўважаў на міжнароднай арэне. Беларусь проста не існавала. Я помню свае паездкі ў 90-х у Вялікую Брытанію, і все запытываліся, дзе гэта Беларусь? Я казаў, ну, паміж Польшай а Расіяй. Польша, ну гэта паміж Расіяй а Нямецчынай, вось ёсць яшчэ гэта Польша. Вось Польша тады толькі пачынала існаваць на міжнароднай сцэне. Беларусь гэта было штосьці зусім новае. І значэнне старту Меленкевіча, ягоныя паездкі па захадзе, ягоныя сустрэчы з дыпламатамі і захаднымі палітыкамі стварылі тую ж сітуацыю, што Беларусь, па-перш, была распазнавальна, і Еўропа першы раз тады загаварыла пра Беларусь. І я думаю, што Сахараўская прэмія таксама для Меленкевіча, а раней для Бажа і Жанны Літвіны, гэта былі тыя ж першыя моманты, калі Захад заўважыў, што ў Беларусі ёсць дэмакратычны рух. І што паяўляецца другі суб'ект, акрамя самых уладаў і ўраду Лукашенка, з якім можна весці дыялог пра внутрышнюю сітуацыю ў краіне. І думаю, што гэта галоўная роля Ціхановскай, а таксама тая, што барба з таталітарным рэжымам гэта рэч доўгатэрмінова, гэта рэч, якая не адбываецца за адзін дзень. А ў гэтай барацьбе
Demokratyczny ruch u Białorusi ma swój symbol i swojego lidera. I przy czym to jest, to tym liderem jest żonczyna, jaka mówić na takiej mowie, jak mówić średni Białorus i думає про такі щоденні проблеми, яким живуть білоруси. Это вельми велика справа. I ja pamiętam ze swojej perspektywy, kiedy ja był związany z polskim podpoliem jeszcze w 80-tych latach, dla mnie to był urad polski u Londynie, jaki nie miał zupełnie nijakiego wpływu i nijakiego znaczenia, ale on dla nas był symbolem przeciągłości polskiej dzierżawy. I takim czynem my wielmi mocno wierzyli w to, że komunistyczny urad, on prosto nie ma legitymności do tego, jak kierować naszej krainą. I to same ważne, Łukaszenka nie ma legitymności do tego, jak kierować swoim narodem. Бачыце, вы прыгадалі пра 80-е гады, пра сімвалічную ролю польскага ўраду ў экзілі. Ну тады ўсё адно ў Польшчы размаўлялі на польскай мове. Такая патрыятычная была пазіцыя нават у тых жа камуністаў, і герб быў ожылбялы. Я глядзеў архіўныя кадры, так жа і было. Ale on był bez korony, bez kreста, a dla nas to było ważne. A ja bym nawet сказал, może to i dobra, że w 95 гоdzie odbył się ten plebiscyt, u jakim pagonia była, paśla jakiego pagonia była zniata z domu uradu, тому что Łukaszenka takim czynem oddał białoruskiemu narodu symboli, pod jakimi сегодня jany mogą zmagać za swoją niezależność i za swoją demokrację. To вельмі ważne, symboli naprawdę ważne, jany об'єдновують. Вельмі цікавае меркаванне. Пан Павел, ніхто, напэўна, не адкажа лепш за вас. Вось палітыка захаду ў дачыненні да Беларусі усе гэтыя гады. Як вы лічыце, ці былі там стратэгічныя памылкі? No ja by tak сказал, byli dwa podchody do Białorusi. Один подход taki, że trzeba rozmawiać z tą władą, jaka jest. Trzeba tę władę wciągać w kontakty, ekonomiczne kontakty, w współpracownictwo. I takim czynem Białoruś przez dziesięciolecia stanie normalnej, integrowanej krainą z Eurosojuzem. No ja bym chciał nagadać, że taki sam podchód był do Putina. Czy to coś się zmieniło? Czy Rosja bardziej integrowana u rosyjską wspólność, albo czy Rosja stała czaską, ja już nie кажу NATO, ale europejskiej wspólności? Думаю, że nie i w ogóle nie mogła stać. Drugi podchód to było podtrzymywać opozycję, stwarzać alternatywę dla Łukaszenka, edukować gromadztwa i pokazywać gromadztwu białoruskiemu jego subiektność. I ja думаю, że to był prawilny podchód. Tylko czekać krótkich zmian tego było niemożliwe. My musimy sobie uzgadać mentalitet Białorusa z 90-tych, jaki po pierwsze nie rozumiał w ogóle, dlaczego niezależność dzierżawy. Nam rzecz dobra żyło się w ogólnym Sowieckim Sojuzie. Po drugie, bał się odkazności i przeciętny gromadzianin Białorusi nie był gotowy sam думać про swoje wyżywanie. I on był wychowany w wielkich sowieckich fabrykach, jakie dawali jemu życie, utrzymanie i pokazywali, kudy jemu dalej dźwigać w jego życiu. Białoruś 20 roku to już żychar goroda, jaki sam stwarza swoje życie, jaki gotowy pracować sam na siebie jak przedprymalnik, jaki potrzebuje nie tylko tego, że ktoś jemu coś w kinie pojeści, zapełnić chłodilnik, ale tak samo to Białoruś, jaki szukaje kultury, jaki szukaje edukacji i jaki rozumie kosztowność swobody, gromadziańskiej swobody. A tę rewolucję zrobiło 30 lat. To 30 lat gromadzkich przemian w Ukrainie, gdzie prosto wyrosło nowe pokolenie Białorusów, ja bym сказал, городских Białorusów, jakie stworzyli współczesną городскую kulturę. Wracając się wtedy do waszego głównego pytania, ja думаю, że sobie trzeba jasno сказать, что на ситуацию в Беларуси с 96 года, когда Łukaszenka zrobił konstytucyjny переворот, практично ніякий Захід
nie miał anijakiego wpływu na tę sytuację. My mogli we wszystko wierzyć, mogli próbować różnych rzeczy. My udzielniczali, czy podtrzymywali udział demokratycznej opozycji u wyborach, czy to prezydenckich, czy parlamentarnych, czy miejscowych. Ale to i tak nie mogło pomieniać sytuacji u Białorusi. I nie od podtrzymki Zachodu to będzie zależeć, a od tego, na koliki pojawi się ten historyczny moment odkrytych drzwi dla Białorusi, kiedy ona raptem zmoże zrobić swój własny, suwerenny, niezależny wybór od Rosji. I właśnie ta sprawa, jaka zależy od wyników wojny rosyjsko-ukraińskiej, i od tego, jakie pójdą procesy dalej внутри самой Росії. Спадзяюся, што калі адкрыецца в акно магчымасцяў, то прагматычныя беларусы пачнуць дзейнічаць і зробяць правільны выбар. Рацыя. Пан Павел, на лагатыпе нашага канала Рацыя 4 сцягі. Гэта сцяг беларускі, украінскі, польскі, літоўскі. Гэта такая стылізацыя пад ідэю інтэрмарыуму у варыянце стратэгічнага партнёрства Балтыі, Беларусі, Украіны. Вось Беларусь вырываецца з расійскай арбіты, магчыма, Польшчы. Што вы пра гэта думаеце? Ці, я не ведаю, у нейкай далёкай ці сярэднетэрміновай перспектыве? Ці магчыма нешта падобнае? Ці гэта проста такая романтычная мара? Na początku 90., albo ja bym сказал, jeszcze u podpoli, ja był związany z czasopisem, jaki nazywał się Międzymorze, Międzymorje. Na polskiej mowie wychodził jak raz, my wiemy mocno wierzyli w tę ideę. После 90-tych lata pokazali, że to idea, jaka nie ma ekonomicznych podstaw. Ale dzisiaj geopolityka wiemy mocno zmieniała się i naprawdę rozwicie ekonomiki i Polski, i Słowakii, a tak samo dołączenie Ukrainy do ekonomik країн Середньої Європи, показала, що якраз ідея Міжмор'я починає працювати. Що Балтійські порти і Чорноморські порти мають вельми велике значення для всього цього регіону. І якраз Білорусь тут вельми важним так само інструментом для підтримання торговлі Європи і для приймання товарів у Європу, якраз праз ці порти і сполучення поміж цими двома регіонами Балтійського і Чорного моря. Коли до цього ще долучить значення торговлі з Китаєм, Тады сапраўды значэнне міжмор'я мае вельмі есть досыць вялікае у торговлі ці ўвогуле ў шырэйшай перспектыве торговлі еўрапейскай. Але міжмор'е гэта як частка Еўросаюзу і думаю, што так в сэнсе трэба яго разглядаць. Для Польшчы гэты рэгіён мае яшчэ іншае значэнне, мае значэнне стратэгічнае ў сэнсе мілітарным, таму што як гэта неприємна би гучала для білорусів, але Білорусь і Україна – це стіна, яка заслоняє Польщу від близькості Росії. І з цього пункту гледження так само треба геополітичну ситуацію Білорусі розглядати. Ну што павінна адбыцца, каб Беларусь вырваць з гэтай расійскай арбіты? І каб мы атрымалі ў будучыні грандыёзныя перспектывы стаць першымі краінамі свету? Jest na żal wielmi różne możliwe scenariusze rozwijania się sytuacji, ale zrozumiała, że warunek umowa numer 1. Umowa numer 1 to wygrana wojna Ukrainy. I od tego momentu my możemy coś dalej budować i rozwijać różne scenariusze. Umowa numer 2 to osłabienie, a może likwidacja autorytarnego reżimu Rosji. Тому що Білорусь сама по собі не буде вже у стані поміняти своєї внутрішньої політичної ситуації без ослаблення впливу Росії на Білорусь. Але я глибоко переконаний, що Росія, яка у сьогоднішньому вигляді має обмежовану перспективу у часі,
Ja nie gotowy może robić jakichś długoterminowych prognozów, w sensie określić, koliko to czasu, ale думаю, że perspektywa 10 lat to perspektywa, jaka wiele szmat czego jeszcze zmienić w naszym regionie wschodniej Europy. 10 год чакаць гэтага. Нават балюша думаць, з'ехаўшы з роднай краіны, жывучы ў эміграцыі. Тым не менш, все адно маем пазітыўныя сцэнары, гэта добра. Шаноўная публіка, ну, вы маглі паслухаць меркаванне і аналітыку ад дасведчанага чалавека. Канешне, няма такіх вот нейкіх сцэнароў, ура, што ў хуткім часе нешта пераменіцца. І часам, калі я выказваюся на канале Рацыя, куды больш аптымістычныя гэтыя сцэнары з маіх вуснаў. Ну вось што кажа дасведчаны чалавек, калі ласка, выказвайце свае меркаванні ў каментарах, што вы думаеце датычна пачутага. Пан Павел, шчыра дзякую вам за гэтую гутарку. Калі можна, апошняе слова адносна таго, што вы толькі што сказалі. Я сам до 2014 года жыў в Украіне. І вайна з Украіны таксама мяне выкінула і мела вельмі вялікі ўплыў на маю сям'ю, маё сямейнае жыццё. Але я не лічу, што гэтых 10 гадоў гэта не навука, гэта велічэзная навука. Нам трэба вучыцца і глядзець з больш шырокай перспектывы і на наша жыццё, і на падзеі, якія навакол нас адбываюцца. Вельмі важна, каб мы былі сабой, каб мы трымаліся сваіх прынцыпаў, верылі ў тыя каштоўнасці, якія мы сабе выпрацавалі за час нашага жыцця. Гэта будуе і стабільнасць, і будучыню, у вашым выпадку будучыню Беларусі. Таму не пакладаем рук, глядзім аптымістычна ў будучыню і проста працуем, таму што толькі наша праца можа нас прывесці да вынікаў. Мысліць стратэгічна, думаць пра нашыя краіны, пра будучыню нашых дзяцей. Шчыра дзякую вам, пан Павел. Всяго добрага, дзякую вялікі.